Уявіце, што ўсё сваё жыццё вы праводзіце ў адным пакоі, і вам няма на што глядзець, акрамя аднаго плаката на сцяне. Гэты плакат адлюстроўвае ўсё, што вы ведаеце, пры гэтым хаваючы веды аб знешнім свеце. Гэта гісторыя, расказаная ў пачатку гульні «Кантрол», ёсць знакамітай прытчай Платона пра пячору, у якой палонныя праводзяць усё сваё жыццё і не глядзяць ні на што, акрамя ценяў на сценах камеры. І вось важнае пытанне: калі палонны выйдзе з камеры і паглядзіць на знешні свет, як ён дазнаецца, які свет сапраўдны? Гэтае пытанне пераказвалася ў шматлікіх гісторыях, ад чараўніка краіны Оз да зараджэння. Самае важнае ў гэтых гісторыях, што яны ніколі не спрабуюць даць адказ на гэтае пытанне. Яны заўжды пакідаюць цябе ў роздумах. Ці быў гэта сон? Ці перастаў круціцца ваўчок? Гісторыя падтрымлівае здольнасць аўдыторыі задаваць пытанні. Як дысцыпліна, архітэктура такая самая. Яна часта не дае прамых адказаў, але дазваляе пытацца, што магчыма. Каб мы маглі сузіраць бясконцасць прасторы часу, новыя віды жыцця, магчымую будучыню і шмат чаго іншага. Заўжды памятайце, што сіла архітэктуры ў яе здольнасці ўплываць на рэальнасць з дапамогай мадэлі магчымага. Таму архітэктура ў «Кантрол» павінна падтрымліваць гэтую гісторыю. Гэта складаная задача, таму што для яе выканання гульня спачатку мусіць пабудаваць лічбавую прастору, якая была б падобная да той, з якой мы ўжо сутыкаліся ці ў якой жылі. Трэба ствараць архітэктуру, знаёмую для многіх людзей, але дастаткова адметную, каб не быць надта спецыфічнай. І для гульца гэтая гульня робіць непазнавальнай вельмі спецыфічную катэгорыю архітэктуры. Гэтая катэгорыя не бруталістычная, а інстытуцыянальная. Але пастой, што такое непазнавальнасць і як гэтая гульнявая архітэктура не бруталістычная? Усё, што я чуў пра архітэктуру гульні «Кантрол», кажа, што там бруталізм. Мы можам адказаць на ўсе гэтыя пытанні, але спачатку давайце выправімся на невялічкае падарожжа па аналізе прасторы. Архітэктура гэтай гульні спасылаецца на многіх сучасных майстроў, але вельмі тонка. У гульні няма дакладных копій будынкаў гэтых архітэктараў, але кожнага з іх яна крыху змяняе і робіць гэта па-рознаму. Давайце зірнем. Для пачатку выправімся ў цэнтральны камітэт, дзе мы ўбачым парэнчы, якія сваімі дэталямі нагадваюць працы Марселя Броера. Але фурнітуры адрозніваюцца, а яшчэ дрэва не мае такіх дэталяў на стыках. Па цэнтры мы ўбачым моцную піраміду, накшталт тых, якімі карыстаўся Бэй Юймін. Але ў адрозненне, напрыклад, ад знакамітай піраміды Лувра, яна не празрыстая. Таксама тут яркі дыван побач з дэкаратыўным бетонам. Тое самае, як вядома, Пол Рудальф скарыстаў у будынку Ельскай школы архітэктуры. Але, як бачым, тут дыван чырвоны, а ў Рудальфа відавочна аранжавы. Канферэнц-зала нагадвае бібліятэку рэдкіх кніг Бейнеке, Гордана Буншафта, але тут панэлі не маюць такой падсветкі, як у арыгінале. Сховішча тэлефона прамой сувязі таксама вельмі цікавы пакой. Яго інтэр'ер нагадвае нам працы Эцьена Луі Булле. Але тут вы, вядома, знаходзіцеся ў цэнтры пакоя, а не знізу, як гэта задумваў Булле. Гэты пакой таксама нагадвае нам цэрэбра з «Людзей Ікс», які таксама, хутчэй за ўсё, натхняўся Булле. Падобным узорам на дыванах часта карыстаўся Фрэнк Ллойд Райт, але тут ён адрозніваецца ў тым, як лініі сутыкаюцца ў цэнтры. А крэсла – гэта адначасова Васілій Марселя Броера і Элсі-3 Ле Карбузье. У паштовым пакоі нас чакае нешта накшталт будынку Джонсон Вакс Фрэнка Ллойда Райта у плане калон і таго, як туды трапляе святло, аднак тут усё наадварот. А таксама тут адсылка на вялікі шаўшпільхаус Ганса Пёльцыга, ужо, на жаль, страчанага. Але ў холе гэтага будынку былі вельмі падобныя калоны са святлом. У галоўным жа офісе асвятленне выглядае дакладна як у будынку Мэт Броер Марселя Броера. Яны проста зрабілі дакладную копію, і я зусім не супраць, выглядае шыкоўна.
Архіў недастаўленых лістоў выглядае дакладна як касцёл святого Францыска Марцэля Броера, за выключэннем таго, што ў арыгінале няма трыбуны. І ўрэшце у гульні ёсць вялікая цэнтральная прастора, якая змяшчае ў сабе шмат цытат шмат адкуль. З іх я хацеў бы згадаць царкву ў Фермінах Le Corbusier, хіба што гэтыя вокны крыху іншыя па памеры. І калі вы падымецеся на самы верх, то вы ўбачыце гэтыя ствалы, якія з'яўляюцца быццам адбіткам мемарыяла ахвярам Халакоста Пітера Айзенмана. А таксама ён дакладна паўтарае нацыянальны мемарыял міру і справядлівасці ад Mass Design Group. Такіх прыкладаў яшчэ шмат, я мог бы яшчэ доўга працягваць. Але думаю, я ўжо сказаў тое, што хацеў. Цяпер давайце вернемся да нашых пытанняў. Што такое непазнавальнасць? І калі архітэктура ў гэтай гульні не бруталістычная, то якая яна? Непазнавальнасць – гэта мастацкі прыём паказу знаёмых аўдыторыі рэчаў у незнаёмым ці папросту дзіўным ключы, каб яна магла ўбачыць іх па-новаму і атрымаць новую перспектыву на свет. Тэрмін «непазнавальнасць» быў папулярызаваны Віктарам Шклоўскім у ягоным эсэ 1917 года «Мастацтва як прыём». У гэтай працы Шклоўскі спрабаваў адрозніць практычнае ад паэтычнага. Хоць Шклоўскі казаў у першую чаргу пра мову, тое ж прымяняецца да любога мастацтва. І менавіта такая архітэктура гульні «Кантрол». Знаёмая нам праз усе гэтыя адсылкі, што мы бачылі раней, але іншая, хоць гэта амаль незаўважна. Так, многія, хоць і не ўсе з гэтых прыкладаў, або наўпрост звязаныя, або адчувалі на сабе ўплыў бруталізму. Так? Тое, як святло адбіваецца ад бетону і розныя формы ўзаемадзейнічаюць між сабой, нішто іншае, як бетон-бруд. І я не магу не прызнацца, наколькі мяне захапілі візуальныя эфекты, створаныя гэтай архітэктурай. Яны сапраўды прыгожыя. Але не дайце сябе абдурыць. Калі ўспрымаць яе з усімі арганізацыйнымі стратэгіямі і ўмовамі, гэтую архітэктуру нельга аднесці да пэўнага стылю і эры. Яе нельга аднесці да бруталізму, бо яна спасылаецца на купу розных сучасных, арганічных постмадэрнісцкіх архітэктараў і архітэктараў, што адмаўляюцца адносіць сябе да любой іншай групы. Але што варта заўважыць, тое, як сябе вызначаюць гэтыя архітэктары, таксама не мае вялікага значэння. Галоўнае, што мы прачытаем у прасторы яе арганізацыі. І ўсе згаданыя прыклады маюць адно агульнае. Яны ўсе імкнуцца да таго, каб падкрэсліць нейкую ўладу ці іерархію. Усё гэта інстытуцыйныя прасторы, музеі мастацтва, мемарыялы, цэрквы. І што яшчэ больш неверагодна, у гульні все гэтыя прасторы з'яўляюцца часткай аднаго будынку, найстарэйшага дома, які ў гульні называюць аб'ектам, так, улады. Але гэтыя творы сучаснай іерархічнай архітэктуры арганізаваныя не цэнтралізавана. Тая самая непазнавальнасць дэталяў з'яўляецца спрэс па ўсім праекце. Для прыкладу паглядзім на гэтую дэталь. Яе арыгінальная версія мае цэнтр, яна моцная і скончаная, а яе непазнавальная версія расхлябаная і няцэльная, яна ў бязладдзі. І гэта падкрэсліваюць планы будынка, то бок мапы гульнявой прасторы. Найстарэйшы дом пабудаваны не як прывычны дом улады, а як купа непазнавальных малых цэнтраў, змяшаных у адным вар'яцкім будынку. Як на мяне, калі проста адносяць архітэктуру «Кантрола» да бруталізму, мы не зважаем на сапраўднае дасягненне гэтай гульні. Ад цэнтральных пакояў і да самых краёў архітэктура гульні «Кантрол» і найстарэйшага дома – гэта шэдэўр інстытуцыйнай непазнавальнасці. Дарэчы, пра найстарэйшы дом. Ён заснаваны на сапраўдным будынку на Томас-стрыт 33 ў Нью-Йорку. Лічыцца, што гэта важная лакацыя для вялізнай шпіёнскай аперацыі Агенцтва нацыянальнай бяспекі ў Тайтан-Пойнце. Гэта хмарачос у Манхэттане, але карты ў гульні плоскія і шырокія, больш падобныя на вялікі склад, чым на месца з вертыкальнай арганізацыяй. Нават калі карыстацца ліфтам пры перасоўванні, гульнявая прастора нашмат пераўзыходзіць памеры гэтага будынку. Вось як бы выглядаў будынак, калі ўкласці ў яго ўсе гэтыя плоскія ўзроўні.
Добра. Наогул у гульні няма зразумелага размежавання таго, на якім паверсе вы знаходзіцеся. Магчыма, што некаторыя з гэтых паверхаў наогул злучаныя рэйкамі. Графік у вас на экране дастаткова спрэчны. Ён паказвае мапы з гульні, накладзеныя адна на адну ў гэтым гмаху, дзеля правакацыі. Але праз гэтую правакацыю мы можам уявіць, як злучаюцца лічбавыя і фізічныя прасторы. Толькі ўявіце, як пасля прагляду гэтага відэа вы ідзяце па Нью-Йорку і разумееце, што сотні тысяч людзей на працягу сотняў тысяч гадзін успрымалі і займалі гэты будынак як прастору на гэтай дыяграме. Гэтае накладанне будзе рабіцца толькі больш важным, пакуль нашае фізічнае і лічбавыя жыцці зліваюцца ў адно. Ці гэта выпадковасць, што ўзроўні мусяць размяшчацца ў хмарачосе, але ў гульні яны плоскія? Прычынай гэтаму проста гульнявая механіка, ці гэта проста чарговае разбурэнне чаканняў, каб вы працягвалі задавацца пытаннямі, пакуль гульня працягвае пакідаць іх без адказу? Гэтае разбурэнне чаканняў усё больш захапляе мой розум у час гульні. Я хачу верыць, што ўсе гэтыя месцы будуць размешчаныя на плоскасці, як у архітэктараў-мадэрністаў, і калі шчыра, я ўжо нават пачынаў думаць, што памыляўся. Але, на маё здзіўленне, практычна нічога з гэтай архітэктуры не выглядае, быццам было зроблена гэтымі майстрамі. Яркі прыклад мы знойдзем у вось гэтым пакоі. Ці заўважаеце вы нешта? Гэты пакой знаходзіцца не па цэнтры ад праходу. Бакавыя стыкі ідуць не паралельна стыкам на столе, а яны не паралельныя стыкам арнаментаў на падлозе. Памятаеце гэтую канферэнц-залу? Заўважаеце нешта? Зноў жа, стыкі панеляў наверсе сцен не выраўненыя са стыкамі драўляных панеляў над імі. Я магу палічыць гэтыя рэчы адно за памылкі і ніяк не за інверсію. Але зноў жа, гульня не дае нам відавочных адказаў, спрабуючы выклікаць у гульца неразуменне. Было гэта задумана ці не, гэтыя рэчы змушаюць счытваць архітэктуру гульні пэўным чынам. Счытванне архітэктуры – адзін з базавых навыкаў, якім вучаць архітэктараў. Счытванне архітэктуры дазваляе вам вызначыць структуру, іерархію і патэнцыял той ці іншай прасторы на аснове яе прасторавай арганізацыі. Гэта значыць, што так, задумы распрацоўшчыкаў гульні не могуць быць большымі за канчатковы вынік, які я счытваю ў гульні. Архітэктары доўгі час даследуюць гэтае пытанне. Ці могуць людзі ўбачыць канцэпцыю вашай працы? Нельга проста усталяваць перад уваходам шыльду і растлумачыць у ёй канцэпцыю. Будынак мусіць сам казаць пра сябе. І гульня робіць тое самае, але ў гульні ў вас нашмат больш спосабаў распавесці гісторыю прасторы. Вы маеце медыа, дыялогі, персанажаў і, важней за ўсё, наратыў, які вызначае нашае счытванне найстарэйшага дома ў гульні Control. Раз мы зайшлі ўжо так далёка, магчыма, я змог бы даць вам адказ на пытанне Платона. Памятаеце месца ў сярэдзіне цэнтральнага камітэта, дызайн якога нагадвае піраміду Лувра? Калі ў Лувры піраміда такім самым чынам апускаецца зверху ўніз, звярніце ўвагу, што там ёсць і другая піраміда, што выходзіць з зямлі. Гэтая частка Лувра стала знакамітай праз раман «Код да Вінчы» Дэна Брауна. У гульні мы вельмі доўгі час глядзім на гэтую перавернутую піраміду з цікавасцю, бо ў ёй быццам ёсць нешта таемнае. І калі мы праходзім гульню, нам даюць новы гарнітур. Цяпер на нашай галаве знаходзіцца заколка ў выглядзе піраміды, накіраванай у супрацьлеглы бок. Калі мы паглядзім на гэтую задачу зараз, то ўбачым сувязь паміж светам у нашым успрыманні і светам, як ён ёсць. Разумееце, рэальнасць – гэта сінтэзаваны парадокс паміж розумам і верай. Я працытую Славая Жыжыка. Быць суб'ектам значыць радыкальна адрозніваць сябе, як носьбіта свядомасці, ад аб'екта сваёй свядомасці, нават калі гэты аб'ект я сам. Вялікі дзякуй за прагляд гэтага відэа ў беларускай агучцы. Калі вам спадабалася гэтае відэа, падпісвайцеся на наш канал, а таксама на мой канал у Тэлеграме, дзе вы можаце першымі дазнавацца пра нашыя новыя пераклады і агучкі. Дзякуй вам.